Хаця ўваходжанне Дональда Трампа на пасаду выглядала як класычная інаўгурацыя прэзідэнта ЗША, яно паклала пачатак новаму этапу ў Амерыцы, далёкаму ад традыцыйнага. Пратэсты і дэманстрацыі супраць Трампа і ягонай праграмы азнаменавалі першы дзень новага прэзідэнцтва. Масавы жаночы марш спаралізаваў сталіцу на другі дзень. Рэгулярныя палітычныя пратэсты па ўсёй краіне сталі новай тэндэнцыяй. Былыя вайсковыя генералы, варацілы Уолл-стрыту і лаяльныя палітыкі з рэспубліканскай партыі занялі ключавыя пасады ў новай адміністрацыі. Пачатковыя дзеянні новага прэзідэнта выклікалі ў грамадстве бурную рэакцыю. Перадусім рашэнне спыніць медычную рэформу Барака Абамы, а таксама іміграцыйныя ўказы, якія спарадзілі хаос у аэрапортах ЗША і судовыя працэсы. Першыя загады Трампа былі скасаваныя федэральнымі суддзямі. Прэзідэнт пачаў наладжваць новыя адносіны з сусветнымі лідарамі, сустрэўшыся з некаторымі ў Белым доме і ў Флорыдзе. Міжнародныя дачыненні ЗША сталі цэнтрам увагі ўсяго свету пасля таго, як Амерыка адрэагавала на ўжыванне хімічнай зброі ў Сырыі ракетным абстрэлам сірыйскай авіябазы. У Афганістане ЗША ўпершыню нанеслі ўдар найбуйнейшай у сваім арсенале няядзернай бомбай па пазіцыях баевікоў ісламскай дзяржавы. У Азіі напружанасць у адносінах з Паўночнай Карэяй наблізілася да кропкі кіпення. Адміністрацыя Трампа стала аб'ектам расследаванняў за тое, што Расія, магчыма, уплывала на хаду прэзідэнцкай кампаніі ў ЗША. Адной з ахвяраў стаў дарадца Трампа па нацыянальнай бяспецы Майк Флін, які падаў у адстаўку пасля таго, як стала вядома пра ягоныя адносіны з расійскімі афіцыйнымі асобамі. Прэзідэнт тым часам дамогся поспеху, правёўшы ў Вярхоўны суд свайго кандыдата Нейла Горсача, якога падтрымаў Сенат. Пастаянна крытыкуючы СМІ, Дональд Трамп дзеля зваротаў да грамадскай думкі аддае перавагу сацыяльным сеткам. Белы дом таксама арганізоўвае сустрэчы ў стылі перадвыбарчай кампаніі, што ёсць незвычайнай практыкай у год, калі выбары не адбываюцца. Адміністрацыя зноў сутыкаецца з выклікамі, сярод якіх прыняцце бюджэту, з якога Трамп збіраецца фінансаваць памежную сцяну з Мексікай. Прэзідэнт вучыцца кіраваць краінай першыя 100 дзён.